Вітанне ўсім, хто уважліва сочыць за развіццём падзей у розыгрышу Кубку Беларусі. З вами Крістіна Козел і спецвыпуск праграмы «Козел пра футбол». Сёння праходзяць чвэрцьфінальныя сустрэчы ў адказ. А мы прыехалі ў Гродна, дзе памаладзелы і значна абноўлены Нёман прымае фаварыта пары чэмпіёна краіны барысаўскі «Батэ». У мінулым годзе Нёман на аналагічнай стадыі даволі сенсацыйна не прапусціў далей «Батэ», пераадолеўшы яго ў дадатковы час. Цяпер каманды сустракаюцца двойчы, і ў першай сустрэчы барысаўцы былі мацнейшыя 1-0. Ці здолеюць сённяшнія госці ўзяць рэванш і адпомсціць за леташнюю крыўду? Хутка дазнаемся. It's time to go! Мы ўжо адзначалі, што фаварыт сённяшняй пары «Батэ», і лічбы статыстыкі гэта яскрава дэманструюць. З 42 сустрэч гэтых каманд Нёман здолеў перамагчы толькі 6 разоў. 28 перамог засталося за барысаўцамі. 8 матчаў скончыліся ўнічыю. Нёман у сваёй гісторыі толькі аднойчы станавіўся ўладальнікам кубку, і было гэта даволі даўно, 22 гады таму, у 1993 годзе, калі колеры гродзенцаў абараняў сённяшні галоўны трэнер каманды Сергей Саладоўнікаў. Александр Ермакович таксама мае такое ж дасягненне, толькі ў складзе «Батэ». Было гэта ў 2006 годзе. Тады, акрамя Александра Владзіміровича, на полі ў фінальным супрацьстаянні прымалі ўдзел трэнер каманды Алексей Бага і цяперашнія гульцы Дмітрий Ліхтарович, Ігор Стасевич, Максим Жаўнерчык і Віталій Радзівонаў. Трэнер брамнікаў Александр Федарович быў у запасе. Дарэчы, тады Ермакович адзначыўся і галявым пасам пры першым узяцці варот «Шахцёра». Праз 4 гады «Батэ» зноў стаў уладальнікам кубку. Тады ў фінале з цяперашняга саставу гулялі Дмітрий Ліхтарович, Эдгар Аляхнович, Александр Валацько і Віталій Радзівонаў, які адзначыўся 2 галамі, адзін з падачы Ліхтаровича і адной галявой перадачай. Тады ў заяўцы быў і Ігор Стасевич, але ён не з'явіўся на полі. У параўнанні з першым матчам у Барысаве у складзе Нёмана з першых хвілін на полі з'явіліся Сасноўскі, Горбач, Сора і Пол Ралан. Дарэчы, Сергея Сасноўскага каманда абрала новым капітанам каманды. У барысаўцаў толькі 2 змены. Валацько і Яблонскі замест Ліхтаровича і Карніцкага, якія былі ў складзе на мінулую гульню. Ледзь-ледзь не патрапляе мяч пасля ўдару Стасевича у вароты Васілючыка, але Сергей Сасноўскі выносіць мяч. У Гродна з гэтага сезону дзейнічаюць новыя правілы праходу на стадыён. Цяпер матчы з удзелам Нёману жанчыны і дзеці могуць наведваць без аплаты. Цікава, колькі асоб жаночага полу і малых гледачоў прывабіць такое новаввядзенне. Дарэчы, калі вы не ведаеце, што за гулец пад нумарам 8 выступае у жоўтай майцы, мы вам паведамім. Гэта камерунец Бебекінге Пол Ралан. Ён у сакавіку падпісаў кантракт з нёманцамі, і адзін з цікавых фактаў яго біяграфіі – удзел у пекінскіх алімпійскіх гульнях 2008 года у складзе зборнай Камеруна. Нягледзячы на тое, што Нёману патрэбна забіваць, ён дзейнічае другім нумарам і чакае свае моманты на контратаках. Не зразумелі адзін аднаго Денісевіч і Лісіца. Іван прапусціў мяч, а Ігар не паспеў. Як вынік, няўдалы ўдар. Сумуюць за варотамі Чэрніка боу-боі. І гэта поўнасцю зразумела. Асноўны рух ля варот Васілючака.
Дакладна аддаў Денисевич мяч у цэнтр на Хачатурана, але Андрей, не здолеўшы развярнуцца, адпасаваў назад, спадзяючыся, што там ёсць партнёр. А там нікога не было. Уздых роспачы пранёсся над стадыёнам. Не шкадуючы сябе, намагаўся захаваць мяч Младзенавіч, але не атрымалася. Першы тайм скончыўся, лік на табло роўны. Пойдзем пашукаем суразмоўцаў. Артём, як тебе спадабаўся першы тайм у выкананні гродзенцаў? Конечно, ожидалось больше напора нашей команды. Тоже состав обновился. Ну, за первый тайм достаточно были острые атаки, Не знаю, мне понравился первый тайм по сравнению с прошлой игрой, которую играли на выезде. Чего чекаем от другого тайму? Конечно, гол в ворота БТ и победу Немана, и выход в 1/2 финала Кубка Беларуси. Одного голу не хопить? 2. Значит, чекаем 2. Вельми простый отказ. Дякую. А гэты чалавек, мы дакладна ведаем, заўзее за БТ. Александр, як тебе спадабаўся першы тайм? Очень хорошая игра, я считаю. С нашей стороны мы все время прессинговали, у Немана практически ничего не получалось впереди. Поэтому, думаю, второй тайм будет за нами, и мы обязательно забьем. Александр кажа, што ўсё самае цікавае нас чакае ў другім тайме. Уважліва сочым. З голу пачынаюць другі тайм барысаўцы. Віталій Радзівонаў ускладняе задачу гродзенцам на выхад у паўфінал. Праходзіць усяго 6 хвілін, і барысаўцы зноў забіваюць. На гэты раз адзначаецца Міхаіл Гардзейчук. Выдатна дзейнічае Васілючак і літаральна з-пад ног Гардзейчука выбівае мяч. Здалёк прабіў моцна Бага, Васілючак рэагаваў, але не спатрэбілася. Мяч паляцеў міма. Зусім курортны рэжым у Сергея Шэрніка. Гуляць яшчэ 20 хвілін, але мусіць ужо ўсім зразумела, што Неман не зможа выратавацца. Самый цікавы момент у другой палове другого тайму. На полі з'яўляецца малады Александр Джигера, 96-го года народжання. Дэбютуе Александр у складзе жоўта-сініх, віншуе. А вось прыйшла і радасць і на гродзенскія трыбуны. На 82-й хвіліне матчу Павел Забелін скарачае адрыў у ліку. Збавіў тэмп гульні БТ, і Неман адразу ж з гэтым скарыстаўся. Яшчэ адзін доказ таго, што не варта збаўляць тэмп падчас матчу. Напрыканцы матча сапсавалася не толькі надвор'е, але і гульня. Матч завершаны. БТ перамагае Неман 2-1 і праходзіць у паўфінал, а мы спяшаемся па эмоцыі.
Виталь, поделитесь, коли ласка, эмоциями. Эмоции сугубо положительные, прошли дальше. Вот, собственно, все, что от этой игры требовалось. Зрозуміло, що настраювалися на перемогу, але з якими думками, який був план на гульню? План был не пропустить контратаку. По сути, мы с этим справились. Ну, мне кажется, что Неман нам впереди ничего не предложил, поэтому наш проход в следующую стадию вполне заслуженный. Віталь, у вас уже у активі є дві кубкові перемоги. 6-й год, 10-й год. Що буде у 15-му? Ну, хотелось бы выпить шампанского из кубка, поэтому будем всеми силами стремиться добиться этой задачи, цели. І ще одне таке питання, воно не дотичиться сьогоднішнього матчу, але воно вельми цікавить завзяторів. 1 красовика з'явилася новина, що ви будете виступати у майці під менушкою «Професор». Зрозуміло, що це жарт, але як ви ставитеся до цього насамреч? Ну, что касается себя, то я в этом плане консерватор, поэтому ничего менять не собирался. А что касается других игроков, то это, мне кажется, дело каждого, тем более регламент позволяет. Ничего в этом плохого не вижу. Значить, на вашій спині буде тільки Родіонов, поки ви гуляєте. Да. Дякую, великі. Дякую. Матчі чвертьфінальної стадії Кубку Білорусі уже історія. Далі йдуть Батэ, Динамо Мінськ, Динамо Брест і Шахтер. Напереді паўфінал. Наступна наша сустрэча праз тыдзень на матчі першага туру чэмпіянату краіны. І мы, як заўсёды, крыху мяняем фармат нашай праграмы. Цяпер кожны з вас можа атрымаць адказ на пытанне з жыцця беларускага футболу, якое вас цікавіць. Вы хочаце даведацца аб нечым у футбольных спецыялістаў, трэнераў і гульцоў, пацікавіцца падрабязнасцямі таго ці іншага моманту, а можа запытаць аб тым, аб чым лепей маўчаць? Тады вам да нас. Пацікавіцца падрабязнасцямі і пакінуць свае пытанні вы можаце на нашых старонках у сацыяльных сетках. Далучайцеся і задавальняйце сваю цікаўнасць. З вами была Крістіна Козел, спецвыпуск праграмы «Козел про футбол». Глядзіце нас, ставце падабайкі і сустракаемся зусім хутка.